Вітанкі, сябры, вы на канале Авантурысты. І сёння мы распачынаем новую рубрыку пра паходны рыштунак і розныя паходныя лайфхакі. Таму абавязкова падпішыцеся на гэты канал, каб не прапусціць новыя выпускі. Там будзе больш падрабязна пра усялякае паходнае, але тут будзе такі невялічкі агляд увогуле, што вам трэба для першага пахода або проста для першага выезду на кемпінг. І давайте распачнём гэта ўсё з невялічкага рум-тура у нашу аднапакаёўку. Вось яна стаіць тут зелёненькая. Оп, вось так во. Гэта наш намёт. Намёт даволі вялікі, трохмесны. Давайте зараз зазірнем унутр. Та-дам! Так, значит, тут у нас ёсць невялічкі калідорчык. Тут можна захоўваць нейкія рэчы. І вось непасрэдна сама жыццёвая прастора. Значыць, што пажаданна мець у палаткі, гэта не абавязкова, але дадае вельмі шмат камфорту. Вось такая вось падложачка. Яна вельмі лёгкая, там 200 з нечым грамаў важыць, але маючы яе, у вас не баліць галава, калі там недзе будзе дождж, штосьці там палатка трошкі прамокне, вось непасрэдна дно. І плюс дадае трошачкі камфорту і цепла. Далей, вам непасрэдна трэба на чым спаць. Вось такі вось дыванок. 1, 2. Непасрэдна пра дыванкі, пра розныя тыпы зробім асобнае відэа, таму што гэта вельмі вялікая і цікавая тэма, але у нас вось такіх два дыванкі. Як вы бачыце, адзін больш тоўсты, другі больш тонкі, але абодва вельмі камфортныя. Далей, трэба спальнікі. У нас два аднолькавых спальніка з дэкатлона. Тэмпература камфорта 5 градусаў па Цельсію. Што гэта такое? Увогуле, што такое тэмпература камфорта, якія бываюць спальнікі, таксама раскажам асобна. Далей, напрыклад, вось у Лены ёсць такая вось пуховая коўдра, даволі кампактная, невялічкая, але дадае цепло, таму што, напрыклад, Лена больш мёрзне, ёй трэба яшчэ дадаткова ухутацца ў нешта цёплае. Далей, такія вось пуховыя шуні. Ноччу апранаеш і спіш цёпленька з камфортам. Павінны быць яшчэ падушкі, вось яны такія складныя, надуваюцца, важаць літаральна 80 грамаў, але гэта вельмі камфортная рэч для начолі ў кемпінгу. В прынцыпе, все. Вось гэта, напэўна, мінімум, які вам трэба. Дыванкі, спальнік і сам намёт для таго, каб пераночыць. Далей, што яшчэ важна? Калі вы, напрыклад, дзесьці спыняецеся, добра мець вось такія нейкія падложкі, сідушкі. Гэта вельмі зручна. Вось она такая раскладываецца, важыць літаральна там 30 грамаў. Затое можна сядаць на халоднае, мокрае і нічога не баяцца. Далей, то што тут яшчэ? Непасрэдна вам трэба вопратка. Пра паходную вопратку таксама раскажам асобна. Значыць, тут вот мае рэчы, тут вось рэчы Лены. Трэба вам яшчэ паходныя палкі. Вось яны. Таксама раскажам, якія бываюць палкі. Потым, крэм для загара гэта абавязкова для лета. Касметычка. Яна можа быць супер мінімалістычнай, можа быць, конечно, трошачкі больш камфортнай, а можа быць увогуле звычайнай, да якой вы прызвычаіліся ў паўсядзённым жыцці. Далей, кухня. Так, кухню мы вот раскладём там на столе. Покажу, што тут увогуле ёсць, такі мінімальны набор для першага пахода. І каб гэта ўсё несці, вам патрэбны заплечнікі. Вось у нас, значыць, один заплечнік на 58 літраў. Гэта заплечнік Лены. І мой заплечнік на 60
8 літраў. Таксама пра заплечнікі, пра розныя нюансы, пра гэта все раскажам асобна. Вось так выглядае камфортны мінімум для таго, каб пераносіць у намёце. 2 дыванкі складныя і 2 спальнікі. А вось яшчэ дадатковая пенка для таго, каб пасцеліць пад палатку і не думаць пра тое, ці будзе мокра ці не. І вось такая вось пуховая коўдра. І, канешне ж, вам патрэбна кухня для таго, каб прыгатаваць сабе сняданак, абед і вячэру. Для гэтага у нас ёсць вось такі невялічкі набор. Гэта газавы балон на 230 грамаў. Вось лічыце, за 4 дня мы яго амаль выпалілі. Тут недзе яшчэ на адзін сняданак, там недзе літр вады закіпяціць павінна быць досыць газу. Вось, значит, што яшчэ у нас ёсць? У нас ёсць 2 такіх вось кубачкі цітанавыя. Адпаведна, важаць вельмі мала, 65 і 85 грамаў адпаведна. Вось такі вось кубачак на 350 мл і 650. В цэлым такога сета для дваіх дастаткова. Вось такія лыжачкі складныя, 11 грамаў, вельмі зручныя з Дэкатлона. Так, далей вось у гэтым больш вялікім мяшку у нас ёсць вось такая патэльня. Даволі зручна што-небудзь пасмажыць, або нават што-небудзь так кіпнем запарыць. Далей вось такі рондаль. Крышачка. Падыходзіць і для патэльні, і для рондаля. Далей вось такі імбрык на літр. Ну, насамрэч, гэта больш для зручнасці. Калі ўжо зусім пайсці в мінімалізм, то дастаткова вось такой кубачкі, каб закіпяціць сабе кіпень, але тут зручна. Літр можна вады закіпяціць і зрабіць на дваіх каву. Супер. Вось. Ну і адпаведна вам трэба яшчэ гарэлка. Не тая гарэлка, пра которую вы падумалі, хаця калі не спёка, то в цэлым не забараняю. Хаця не рэкамендую. Так, вось такая гарэлка. Накручваецца вот так вот на балон і можна гатаваць ежу. Вельмі зручна. Гарэлкі бываюць розныя. Гэта ўжо такая больш зручная, больш вялікая. Раскажам у асобным выпуску пра ўсё гэта. Вось тут вот насамрэч ёсць у нас такая вот маленечкая гарэлачка, тизер таго, як это все можа выглядаць. Вось на гэтым мы таксама амаль 3 гады гатавалі ежу. Было месцамі не самы зручна, але сваю працу яна рабіла. Але гэта, конечно, значна больш зручна, асабліва для кемпінга. І калі вы не лічыце грамы. Так. Ну і тут вось літаральна такая вот запальнічка і вось невялічкі ножик, каб што-небудзь там калбасы атрезаць або сыра. Вось в цэлым такога сета для дваіх чалавек дастаткова, каб гатаваць. У нас няма талерак. Калі б у нас былі талеркі, то, канешне, гэта было б все значна зручней. Магчыма, наступны раз, калі мы будзем на кемпінгі, так на больш, чым на одну начоўку, можа быць выключна для комфорта, мы таксама возьмем невялічкія талерачкі, якія-небудзь там пластикавыя, просто каб было зручней падзяліць макароны або што заўгодна, што прыгатавалі. Вось такі атрымаўся даволі сціслы тизер да новай рубрыкі.
І у цэлым мы далей будзем вам расказваць больш дэталяў, больш нюансаў, на што варта звярнуць увагу пры паходах. Раскажам усё пра вагу, колькі што важыць, як і на чым можна сэканоміць вагу, калі для вас гэта сапраўды істотна, і вы ідзеце з заплечнікам. Таму падпісвайцеся на наш канал і да новых падарожжаў.